Паветраныя масы, цыклоны і антыцыклоны. З серады на нядзелю надвор'е па Беларусі будзе вызначаць антыцыклон. Жыхароў Беларусі чакае малавоблачнае, сухое і ціхае надвор'е з паступовым нарастаннем тэмпературнага фону. У нядзелю на фоне высокага атмасфернага ціску будзе праходзіць атмасферны фронт, які прынясе ў асобныя раёны краіны кароткачасовыя дажджы і навальніцы. Здагадаліся, што вы толькі што праслухалі? Так, гэта прагноз надвор'я. Праўда, ён зусім не падобны да таго, што мы бачым на экранах сваіх тэлефонаў. Столькі незнаёмых словаў. Антыцыклон, атмасферны фронт. Але сёння мы з вамі зоймемся расшыфроўкай гэтых паняццяў і зможам навучыцца разумець любы прагноз надвор'я. Паветраныя масы і іх асноўныя тыпы. Наша Зямля ахутана агульнай атмасферай, але паветра на ёй мае розныя ўласцівасці. Уласцівасці паветра змяняюцца ад экватара да полюсаў. Якія ж гэта ўласцівасці? Гэта тэмпература, вільготнасць і празрыстасць. Метэаролагі, каб прадказаць надвор'е, назіраюць не проста за паветрам, а за тым, як фарміруюцца і перамяшчаюцца паветраныя масы. Паветраная маса – гэта вялікая маса паветра, якая фарміруецца над пэўнай тэрыторыяй і мае адносна аднародныя ўласцівасці тэмпературу, вільготнасць, празрыстасць. Паветраныя масы займаюць плошчу ў 1000 квадратных кіламетраў, а таўшчыня іх слоя дасягае 25 кіламетраў. Яны не стаяць на месцы, а пастаянна перамяшчаюцца. Калі паветраная маса пералятае на вялікую адлегласць, паступова змяняюцца яе ўласцівасці. Паветра ў складзе гэтых мас саграваецца ці ахалоджваецца, увільгатняецца ці асушаецца. Паветраныя масы могуць быць халоднымі і цёплымі. Але ўвага! Цёплымі называюцца тыя паветраныя масы, якія прыходзяць на халаднейшую за іх паверхню, а халодная паветраная маса рухаецца на цяплейшую за іх паверхню. Але можна вызначыць і прасцей. Калі з прыходам паветранай масы пацяплее, значыць гэта цёплая паветраная маса. А калі пахаладала, значыць паветраная маса была халоднай. Паветраныя масы могуць таксама быць марскімі і кантынентальнымі. Марскія ўтвараюцца над акіянамі і марамі, яны вільготныя, а вось кантынентальныя масы сухія. У кожным з 4 цеплавых паясоў Зямлі фарміруецца свой тып паветраных мас. Блізу экватара фарміруецца экватарыяльная паветраная маса, вельмі гарачая і вельмі вільготная, як над сушай, так і над морам. А вось у тропіках трапічная паветраная маса будзе таксама вельмі гарачай, але вось вільготнай толькі над морам. Над сушай трапічная паветраная маса будзе сухой і запыленай. У нашых умераных шыротах фарміруецца умераная паветраная маса. Яна таксама розная над сушай і над морам. Таму ўзімку у нас холадна і суха, а ўлетку цёпла і больш вільготна. А вось калі б мы жылі ля мора, дзе пануе марская умераная паветраная маса, нас чакала б больш прахалоднае і вільготнае паветра. У палярных шыротах фарміруецца арктычная ці антарктычная паветраная маса, вельмі халодная, сухая і празрыстая. Над ільдамі Антарктыкі і Грэнландыі яна больш сухая, чым марская паветраная маса над акіянам. Атмасферныя франты. Паветраныя масы ўвесь час перамяшчаюцца і змагаюцца паміж сабой за месца над зямлёй. Калі яны сутыкаюцца, утвараецца пераходная неўстойлівая зона шырынёй некалькі дзесяткаў, а то і сотняў кіламетраў. Гэту пераходную зону паміж паветранымі масамі з рознымі ўласцівасцямі называюць атмасферным фронтам.
Атмасферныя франты могуць быць цёплымі і халоднымі, у залежнасці ад таго, якое па тэмпературы паветра рухаецца на тэрыторыю, а якое выцясняецца. Часцей за ўсё атмасферныя франты ўзнікаюць ва ўмераных шыротах, калі сутыкаецца халоднае паветра з палярных шырот і цёплае з трапічных. Праходжанне фронту суправаджаецца зменамі надвор'я. Цёплы фронт рухаецца ў бок халоднай паверхні, ён прыносіць пацяпленне і нязначныя ападкі ў выглядзе імжы. Халодны фронт перамяшчаецца на цяплейшую паверхню. Ён прыносіць пахаладанне і кароткачасовыя залевы, часта са шквалістым ветрам і навальніцай. Дарэчы, вы самі можаце вызначыць, назіраючы за небам, які атмасферны фронт набліжаецца да вас. Калі на небе нізкія кучава-дажджавыя аблокі, значыць ідзе халодны фронт, і варта захапіць з сабой цёплае адзенне. Калі ж аблокі слаіста-дажджавыя, значыць чакайце пацяпленне, прыйдзе цёплы атмасферны фронт. Але любы атмасферны фронт нясе з сабой ападкі, так што парасон трэба будзе захапіць у любым выпадку. Цыклоны і антыцыклоны. Калі сутыкаюцца розныя паветраныя масы, могуць узнікнуць буйныя атмасферныя віхры, цыклоны і антыцыклоны. Цыклон – буйны атмасферны віхор з нізкім ціскам паветра ў цэнтры і вятрамі, накіраванымі ад перыферыі да цэнтра. У паўночным паўшар'і рух паветра ў цыклоне адбываецца супраць гадзіннікавай стрэлкі, а ў паўднёвым – па гадзіннікавай. З цэнтра цыклону паветра ўздымаецца ўгору, у выніку над цыклонам утвараюцца магутныя аблокі і выпадаюць моцныя ападкі. Улетку цыклон прыносіць пахаладанне, а ўзімку пацяпленне, адлігу. Цыклоны ўтвараюцца над акіянамі ва ўмераных і трапічных шыротах. Антыцыклон – буйны атмасферны віхор з высокім ціскам у цэнтры і вятрамі, накіраванымі ад цэнтра ў бакі. Паветра быццам бы выцякае з цэнтру антыцыклону. Рухаецца паветра ў антыцыклоне па гадзіннікавай стрэлцы ў паўночным паўшар'і, а ў паўднёвым супраць гадзіннікавай. Высокі атмасферны ціск у цэнтры антыцыклону прымушае паветра рухацца ўніз і ў бакі. Таму для антыцыклону і ўзімку, і ўлетку характэрнае малавоблачнае сухое надвор'е і слабыя вятры. Улетку антыцыклон прыносіць гарачае надвор'е, а ўзімку вельмі халоднае. Антыцыклоны ўтвараюцца над лёдавым покрывам Арктыкі і Антарктыкі, над акіянамі ў трапічных шыротах. Калі вы пачуеце слова антыцыклон, ведайце, гэта поўная супрацьлегласць цыклону, ніякіх вятроў, а толькі яснае неба над галавой. Цікавыя факты. Дарэчы, ці ведалі вы, што ў заходнім паўшар'і цыклоны яшчэ называюць ураганамі? Цыклоны ва ўмераных шыротах большыя па памерах, затое трапічныя цыклоны, гэтыя самыя ўраганы, набіраюць вялізныя хуткасці і выклікаюць магутныя буры. А яшчэ цікава тое, што цыклоны і антыцыклоны могуць пахваліцца ўласнымі імёнамі. Часцей за ўсё ім даюць імёны людзей. Забаўна, праўда ж, пачуць, што недзе бушуе Эльза ці Чарлі. Праўда, не ўсе краіны трымаюцца гэтай традыцыі. Японцы называюць свае мясцовыя ўраганы назвамі жывёл і раслін. Але мушу сказаць, што цыклоны і антыцыклоны ўтвараюцца гэтак часта, што унікальных імёнаў на ўсіх не хапае. І праз нейкі час яны паўтараюцца. Праўда, імёны самых разбуральных ураганаў застаюцца ў гісторыі назаўсёды. Іх назвы больш не выкарыстоўваюць. Так што вам ужо не давядзецца, напрыклад, пазнаёміцца з ураганам Катрынай, які ў 2005 годзе амаль цалкам разбурыў Новы Арлеан і пакінуў бесхаціннымі 700 000 чалавек. Дарэчы, давайце праверым, ці сапраўды нехта ведае цыклон па імені. Вось спытайце ў вашых бацькоў, хто такі Хаўер. Яны, мусіць, добра памятаюць гэты цыклон, бо ў весну 2013 года ён засыпаў Беларусь неверагоднай колькасцю снегу. Цыклоны і антыцыклоны ўтвараюцца не толькі на Зямлі, але і ў атмасферы іншых планет.
Напрыклад, на планеце Нептун і на планеце Юпітер. Знакамітая чырвоная пляма Юпітера – гэта нішто іншае, як антыцыклон, які дзейнічае на планеце некалькі стагоддзяў. А вось ці можна пабачыць цыклон ці антыцыклон? Цалкам не, бо іх памеры дасягаюць 3000 кіламетраў, а антыцыклон яшчэ і большы. На ўласныя вочы мы можам пабачыць толькі смерч, альбо, як яшчэ кажуць па-беларуску, віхраслуп. Але ён у тысячы, а часам і дзесяткі тысяч разоў меншы за цыклон. Дарэчы, невялікія смерчы ўсё ж такі ёсць і ў Беларусі. Але найбольшая колькасць смерчаў утвараецца ў Паўночнай Амерыцы. Там яны называюцца тарнада. Самы вялікі з такіх тарнада набраў хуткасць больш за 474 км за гадзіну, а ў дыяметры дасягнуў 4 кіламетраў. Вось такія яны небяспечныя, гэтыя тарнада. Запамінаем. Давайте паўторым з вами асноўныя тэрміны. Паветраная маса – гэта буйны аб'ём паветра, які фарміруецца над пэўнай тэрыторыяй і мае аднародныя ўласцівасці. Іх усяго 3. Што гэта за ўласцівасці? Так, тэмпературу, вільготнасць, празрыстасць. Вылучаюць 4 занальныя тыпы паветраных мас. Давайте ў думках адразу ўявім глобус. Экватарыяльныя, трапічныя, так, умераныя, арктычныя ці антарктычныя. Атмасферны фронт – гэта памежная зона паміж паветранымі масамі з рознымі ўласцівасцямі. А якім жа можа быць атмасферны фронт? Так, халодным альбо цёплым. А калі вы пачулі ў прагнозе надвор'я насоўваецца атмасферны фронт, што варта прыхапіць з сабой з дому? Так, парасон, бо атмасферны фронт заўсёды прыносіць з сабой ападкі. А калі гэта халодны атмасферны фронт? Так, лепш захапіць не толькі парасон, але і цёплую вопратку. А што ж такое цыклоны і антыцыклоны? Што іх аб'ядноўвае? Правільна, гэта буйныя атмасферныя віхры. А што ў іх рознага? У цыклону ў цэнтры паніжаны ціск, а ў антыцыклоны павышаны. А што за надвор'е прыносяць нам цыклоны і антыцыклоны? Цыклоны апісваюць як бурныя, штармавыя, магутныя, дажджавыя ці снежныя. Яны нясуць нам непагадзь і моцныя ападкі. А антыцыклоны прыносяць спёку ўлетку альбо мароз узімку.